вітанне ўсім, гэта еўрапейская радыё для Беларусі і праграма Live Connection. З вами сёння Даша Форман ды Лена Сюдоза. І да нас завітала госця, беларускі гісторык Наста Ілена. Наста, прывітанне, радая бачыць цябе ў студыі. Прывітанне. Добрый дзень, Лена, добрый дзень, Даша. Прывітанне ўсім слухачам еўрапейскага радыё. Дзякуй вяліка, што мяне запрасілі. Наста, у нас да цябе ёсць пытанне. Сёння 7 лістапада звычайны восеньскі дзень. Што гэта за свята і чаму яно адзначаецца ў Беларусі? Так, чаму? 7 лістапада 93 гады таму бальшавікі зрабілі пераварот і прыйшлі да ўлады. Вельмі добрае пытанне, чаму гэта свята адзначаецца і сёння ў Беларусі? Мабыць, таму, што бальшавікі так і застаюцца пры ўладзе. А дарэчы, ці ведаеце вы, з чым бальшавікі прыйшлі да ўлады? Дакладней, з чым прыйшоў Ленін? Прыйшоў ён з сіфілісам. І вось добрае пытанне для ўсіх. Адкуль у Леніна сіфіліс?